Калі хтосьці хоча адчыніць бізнесы ў Літве, у Вільні, то я раю не баяцца гэтага і пачынаць штосьці рабіць. Вітанне, мяне зовут Зміцер Фурмано, і мы знаходзімся ў Вільні. Зараз я вам пакажу нашу краму, кропку, якая ўжо працуе 2 гады. І мы прадаем не толькі беларускія вырабы ручной работы, а таксама для турыстаў літоўскія і нават польскія. Калі ласка, запрашаю. Бізнес мы пачыналі спантанна. Мы вырашылі, што лепш паспрабаваць уласны бізнес, адчыніць такую падобную краму ў цэнтры Вільні даволі лёгка. Это просто знаходзіш памяшканні, якія здаваюцца ў арэнду праз звычайны сайт мясцовы, лакальны. І вось там былі памяшканні розныя. Мы хадзілі, выбіралі, і вось астанавіліся на гэтым. Нават душ ёсць, то бок я магу прыехаць сюды на ровары, схадзіць у душ і абратна таксама да хаты на ровары. Вось калі мы адчыніліся, праз 2 месяцы, 24 годзе, нам пабілі шыбы, намалявалі тут графіці на сцяне, тут яшчэ не было тых шыльдачкаў, і напісалі на літоўскай з памылкамі, што беларускія свінні, вяртайцеся дадому. Ну і было зразумела, што гэта правакацыя спецслужбаў, ці расійскіх, ці лукашэнкаўскіх. Наадварот, нам сыграла такі, як бы мовіць, чорны піар. Ось, усе нас падтрымалі, адчынілі данаты для пакрыцця вось гэтых расходаў на абнаўленне кропкі. Дзякуючы гэтаму нас шмат хто даведаўся пра нас. То бок яны хацелі наадварот, чтобы нам было горш, а нам наадварот зрабілі лепш. Таму адчыніліся, таму што бачылі, што няма падобнай крамы ў Вільні для беларусаў, дзе могуць прыйсці беларусы штосьці набыць з пагоняй ці са сцягам беларускім, і вырашылі, што такую трэба кропку адчыніць. І таму і назвалі як кропка, то бок кропка на мапе Вільні. Вось зараз у нас тут Яська гуляе, Маці, Волі. Заходзьце. Так, зараз адчыню. О. Звычайна тут праходзяць у нас прэзентацыі, майстар-класы, не толькі беларускай тэматыкі, і розныя нават прыватныя можна праводзіць сустрэчы. У нас таксама ёсць прайс на правядзенне такіх прыватных сустрэч. Ён даволі дэмакратычны, ад 20 до 25 еўра на гадзіну, в залежнасці ад колькасці гадзін. Чым больш гадзін бере на аренду хтосьці, то тым менш за кожную гадзіну. Але ж усё роўна, калі браць колькасць беларускіх імпрэзаў, то іх, вядома, больш, і таму мы свае сродкі на беларускую тэматыку больш выкарыстоўваем, чым зарабляем на гэтай прасторы. Калі мы ўжо адчыніліся, то зрабілі абвестку, што вось запрашаем майстроў, майстрыц беларускіх, і адразу к нам прыйшло каля 20. Ну і мы думалі, там, 20-30 это будзе паталок, але ж атрымалася так, што зараз у нас уже больш за 150 майстроў. Но это не толькі маю на ўвазе беларускія майстры і майстрыцы, это таксама і літоўскія, і жамайційскія, тому што яны самі себе вызначаюць, мы не літоўцы, а жамайційцы. Яны вось бурштын робяць. Таксама ёсць украінскія майстрыцы, нават расійскія вось малюнкі робяць розныя. І адна тутэйшая полька ёсць, так. Казаць пра унікальнасць увогуле рэчаў, якія ў нас прадаюцца, тут такіх даволі шмат, дзе не больш, толькі ў нас можна набыць, і больш нідзе. Ці всякія там капелюшы, паясы, гэта ўсё беларусы робяць, і яны беларускі, так. І яны ўсё робяць у адзіным экземпляры, і вось можна набыць толькі ў нас, у гэтай краме. Ёсць нават гістарычныя байкі ці шоткі, кшталту Яська гаспадар,
ці там вось надпісы на беларускай лацінкі ёсць, ці шоткі. Ну, вось такого кшталту. Хто ведае польскую, ну, тут нават, да, з выкарыстаннем літары W, то бок, ну, беларускую ацінку можна і таксама пісаць. Ну, во. Это майстры робяць у Польшчы, беларус таксама, і вось мы прадаем такія файныя вышыванкі, мужчынскія, жаночыя таксама ёсць, вось такія. Ну, во. Европа открыта для новых бизнес-идей и инвестиций. Здесь лояльные госорганы, простые правила, налоговые льготы, права и защита собственников. И все-таки многие компании не преодолевают пятилетний рубеж, подводят планирование. Именно поэтому в устойчивых европейских бизнесах так востребованы проект-менеджеры, бизнес и финансовые аналитики, прогнозисты, то есть специалисты, которые помогают планировать развитие компании. Если вы хотите получить европейское образование в одной из этих сфер, обратите внимание на школу экономики и бизнеса BICEP. Это филиал Европейского гуманитарного университета в Вильнюсе. Обучение здесь начинается на русском языке с плавным переходом на английский, а студенты участвуют в различных проектах и получают опыт европейских практиков. Программы школы рассчитаны как на будущих предпринимателей, так и на тех, кто будет работать в найме, а европейский диплом создаст хороший старт для карьеры в ЕС. Возможно, такое образование позволит вам создать в Европе успешный проект, о котором через пару лет расскажем в нашем видеопроекте «Белорусы могут». Калі браць менавіта беларусаў і беларусак, якія прыходзяць сюды, яны звычайна бяруць ці шоткі з рознай сімволікай, ці з вышыванкай, ці там з пагоні, з буслом, напрыклад, таксама добра ідзе. Вось зараз у нас уже больш за 100 кніжак розных. Ну, не толькі на беларускай, ёсць на расійскай, ёсць на літоўскай трошку, нават на польскай ёсць. Ну во. Бок розныя мовы, всем падабаецца і все набываюць. Чуў такое, што шмат беларусаў зараз з'язджае, зачыняюць свае бізнесы ў Літве. Звычайна з'язджаюць гэта айцішнікі ці там дальнабойшчыкі, вось, якія працуюць на кагосьці. А такія малыя бізнесы, яны працуюць далей, і калі браць умовы па адкрыццю, па працы, па выдатках, то тут все даволі дэмакратычна, не душаць там адразу. Ёсць у Літве умова, што калі ты зарабляеш да 45 тысяч на год, то ты не плаціш гэты ват, а калі ўжо пачынаеш больш абароты рабіць, то ўжо, калі ласка, плаці 21% на тавары, за тавары і 5% за кніжкі. Вось там льготна ідзе ват. Значыць, што наконт дапамогі дзяржавы, ёсць розныя тут праекты, фонды і так далей, але ж мы падлічылі, што нам трэба працаваць на сабе і наадварот укладваць свае сродкі на падтрымку беларусаў і беларусак. То бок мы вось даем прастору, сваю кропку для правядзення розных імпрэзаў, сустрэч, прэзентацый, майстар-класаў. І калі гэта імпрэзы тычацца захавання беларускай мовы, беларускай культуры, то гэта ўсё бясплатна за кошт кропкі. Вось, таму гэта наша мэта, вось, захаваць беларускую ідэнтычнасць у даным выпадку ў Літве, у Вільні. Тому што, вядома, зараз у Беларусі ўсё знішчаецца беларускай, і каб нарэшце штосьці засталося, вось мы гэтую мэту для сябе ставілі. Я, як былы палітвязень, апынуўся тут у Літве, таму што мяне чакала мая дзяўчына, і вось калі я нарэшце пераехаў сюды, мы ажаніліся, зараз у нас сын Яська. Ну і калі пра бізнес казаць, то гэта, як ужо казаў, гэта было спантаннае вырашэнне, то бок воля жонка была цяжарная, і у нейкі момант яна кажа: ну давай паспрабуем. Ну, вядома, адмаўляць цяжарным нельга, ну я кажу: конечно, паспрабуем, няма праблемы. Ну, не думалі, што пойдзе, не пойдзе. Ну і калі мы вырашылі, ну не пойдзе, ну
зачинимося, ці продадим бізнес і будемо займатися іншими справами, працювати у іншому місці. Нема проблем. Головне не бояться.